Цяпер трэба баяцца не СМІ. Ліберальныя каштоўнасці геі збіраюцца акупаваць нашы гарады і сталіцы. Беларусь баіцца, але Беларусь у татальнай залежнасці ад Расіі. Сам Лукашенко не будзе інвеставаць грошы, таму што яму хана, толькі ён гэта зробіць. Затрыманне Багачовай, нейкія меседжы, заявы Макея — гэта вельмі танныя сігналы. Лукашенко трапіў у пастку, якую сам жа для сябе і спраектаваў. Давайте адразу вызначымся. Фабрыка троляў — гэта што? Фабрыкай троляў называюць агенцтва, якое працуе ў Расіі. Ёсць офісы ў Санкт-Петербургу, у Маскве. І яны адказваюць за каментары, за вызначэнне наратываў, за тое, каб расійскія карыстальнікі, расійскамоўныя карыстальнікі па ўсім свеце атрымлівалі правільны меседж. Але ў Беларусі тролі з'явіліся задоўга да расійскай фабрыкі троляў. І яны выконвалі задачу перавесці дыскусію правільны бок. Калі дзесьці крытыкуюць Лукашэнку, тролі падводзілі карыстальніка да думкі, што апазіцыя нічым не лепшая. Калі дзесьці крытыкавалі карупцыю у колах вакол рэжыму і ўладаў, то тролі казалі: а паглядзіце на апазіцыянераў, альбо паглядзіце на журналіста, які піша ў яго там свае інтарэсы. Нічога новага у тролінгу як такім няма. Але Расія стала першай краінай, якая паставіла працу па каментарах, па працу ў сацыяльных сетках на новы ўзровень. І яны дабіліся рэальных вынікаў. У многіх краінах менавіта тролі задалі і задаюць парадак дня. Давайте спачатку пра Беларусь. Бо свае айчынныя тролі — гэта адна гісторыя, а калі гэта людзі, якія выконваюць задачу, пастаўленую іншай дзяржавай, гэта зусім іншая гісторыя. Таму спачатку пра нашых. Вядома, што нават БРСМ набіраў людзей, каб яны там правільныя каментары пад неправільнымі нейкімі артыкуламі, пастамі, блогамі пісалі. Гэта работа сапраўды такая нейкая самадзейнасць? Ці ў нас таксама заўважны прафесіяналізм? Я думаю, што розныя ўзроўні. Это як параўноўваць беларускае тэлебачанне, Беларусь 1, 2 ці 3 з расійскімі Салаўёвымі і Кісялёвымі. Спрабуюць рабіць падобнае, але малы бюджэт, мала досведу, не ўмеюць хлусіць, як расейцы, і, адпаведна, на ўзроўні троляў тое самае. Што беларускія тролі ёсць, але эфект ад іх працы не такі моцны. І, ў прынцыпе, Лукашенка і ягоныя памагатыя пачалі займацца інтэрнэтам надта позна, калі ўжо для іх не было там прасторы. На што яны, нашы тролі, найперш рэагуюць? Ці змянілася гэта неяк з цягам часу? Змянілася. Я скажу, што прарасійскія тролі перабілі беларускіх. Калі раней была галоўная задача адбіваць атакі супраць Лукашэнкі, зараз, мяркуючы па дыскусіях там на Фейсбуках, у Кантакце, у Інстаграме, задача гэта выводзіць такі антызаходні вектар. Яны не абараняюць Пуціна ці Лукашэнку. Яны змагаюцца з Захадам, з НАТО, з Польшчай, з Літвой і яе танкамі на мяжы, абы яны не прыйшлі ў Беларусь. То бок іхняя задача — это кансервацыя рэжыму, паказаць, што статус-кво найлепшае вырашэнне ў сённяшняй сітуацыі. Вы сказалі пра расійскія тролі. Гэта хто меўся на ўвазе? Тут нашы беларусы, якія традыцыйна былі супраць Захада і за Расію, ці гэта ўжо ўсё ж такі працуюць з іншай краіны? І тыя самыя фабрыкі троляў, пра якія вы казалі, якія вядомы ўжо на ўвесь свет. Каб фармаваць грамадскае меркаванне, вам недастаткова 500 наёмных рабочых, вам трэба 5 тысяч, 50 тысяч чалавек. І ясна, што бальшыня з іх будзе рабіць гэта на валантэрскіх умовах, таму што падзяляюць вашыя меркаванні. А каб іх пакарміць, гэтых троляў-валантэраў, вам трэба даваць ім яркія меседжы. Захад знішчае Беларусь. Ліберальныя каштоўнасці геі збіраюцца акупаваць нашы гарады і сталіцы. Разбураюцца традыцыйныя каштоўнасці, усе цэрквы будуць зруйнаваныя гей-ропай. Гэтыя ўсе меседжы, яркія, каляровыя, яны тыражуюцца тролямі-валантэрамі. Але дызайнеры, гэтыя аналітычныя групы, якія працуюць у адміністрацыі прэзідэнта, у інфармацыйна-аналітычным цэнтры, у КДБ, у контрвыведцы, яны фармуюць гэтыя меседжы і наратывы. І я думаю, што у Беларусі на старонках Белсата, Радыё Свабода сутыкаюцца дзве групы троляў. Тролі, для якіх пішуць паведамленні гэтыя меседжы, наратывы расейцы, і тролі, для якіх пішуць беларускія ўлады. У чым яны падобныя, што і тыя за захаванне статусу-кво,
што цяперашні рэжым Лукашенка найлепшае вырашэнне для Беларусі, а захад галоўны вораг. Чаму так? Бо нібыта знешняя палітыка Беларусі пачала мяняцца, пазіцыя афіцыйнага Мінску нібыта пачала мяняцца, а вось гэтыя самыя тролі ў інтэрнэце, што пісалі, то і пішуць. Ну, можа, крыху менш пра апазіцыю. Можа. І то гэта, на мой погляд, хвалямі. То ў іх прарве, то яны сцішваюцца. Вам падаецца, што мяняецца сітуацыя і пазіцыя ўладаў да захаду. Насамрэч мяняецца пазіцыя МЗС. МЗС шматслоўны, адкрыты для Амерыкі, Брусэлю, Варшавы, але унутраныя беларускія міністэрствы, якія займаюцца унутранай палітыкай, КДБ, яны працягваюць пушыць, піхаць, прамоўціць той самы наратыў, тую самую антызаходнюю ідэю, якая была заўжды. Вы думаеце, ва ўзброеных сілах памяняліся метадычкі? Нічога падобнага. Нават з увядзеннем дактрыны па інфармацыйнай бяспецы новай, тыя самыя інструкцыі, што наш галоўны апанент, гэта НАТО, інфармацыйнае супрацьдзеянне спецаперацыям, гібрыдным аперацыям з боку захаду, гэта тое, з чым мы змагаемся. Вы не бачыце ніякіх прыкметаў таго, што беларускія ўлады неяк асэнсавалі інфармацыйную пагрозу з усходу нарэшце? Ой, асэнсавалі. Безумоўна, асэнсавалі. І асэнсоўвалі гэта вельмі даўно. Але Лукашенко, трапіў у пастку, якую сам жа для сябе і спраектаваў. Ён не можа быць вельмі антырасейскі, таму ён спрабуе рукамі Макея, атачэння Макея, апазіцыі, беларускіх незалежных медыяў балансаваць гэтыя расійскія ўплывы. З'яўляюцца спутнікі і сотні прарасійскіх сайтаў, тысячы прарасійскіх суполачак груп у Інстаграме ці ўКантакце, і сам Лукашенко не будзе інвеставаць грошы, таму што яму хана, як толькі ён гэта зробіць. Што ён робіць? Ён пачынае больш дазваляць. Ён не прыходзіць з ператрусамі ў нашыя офісы і не арыштоўвае пачкамі журналістаў, як раней. Ён кажа, добра, вы працуйце, вы нейтралізуйце. Але вось гэтую расійскую тральчыху, як яе назвалі, Ганну Багачову, ў Мінску ўсё ж такі затрымалі. І адпусцілі. Па амерыканскім спісе санкцыйным, правялі нейкую такую выхаваўчую працу, бо яна перапужаная, пісала потым пасты пра свой візіт у Мінск і сустрэчу з нашымі праваахоўнікамі. І многія на пачатку проста здзівіліся. Раней не першы дзень працуюць гэтыя групы ў Беларусі. Тыя ж фотаздымкі Багачовай у Мінску ёсць і гадзічнай даўніны, і большай даўніны. І тут раптам такая рэакцыя. З чым гэта звязана? Няўжо так беларускія ўлады палохаюцца за парламенцкія выбары? Калі мы ўжо кажам пра ўмяшальніцтва ў выбары Злучаных Штатаў. Я думаю, што это была спланаваная ўсё-таки аперацыя. Калі б яе сапраўды затрымалі, выставілі нейкае абвінавачванне і нават перадалі Злучаным Штатам Амерыкі, можна было б казаць, што нешта памянялася. А тое, што яе пратрымалі і правялі з ёй допыт, як гэта патрабуе працэдура, нічога не значыць. Улады сапраўды... Такі допыт, што яна хуценька адсюль уцікала першым жа цягніком. Уцякала, альбо гэта было часткай дамовы. Але улады не баяцца парламенцкіх выбараў. Яны баяцца, што цяперашні момант гэта момант магчымасцяў для іх, калі яны могуць дабіцца адмены санкцыяў. І яны баяцца амерыканцаў спалохаць. Таму што амерыканцы амаль падышлі да гэтага моманту, калі гатовыя прабачыць усё. Таму што ёсць Лукашенко, ёсць Арменія, ёсць Украіна, дзе невядома, што адбываецца на ўсходзе. І Лукашенко меншае зло. Яны гатовыя адмяніць санкцыі, але яны чакаюць нейкіх маленькіх сігналаў, яшчэ больш сігналаў пазітыўных. І такія затрыманні Багачовай, нейкія меседжы, заявы Макея – гэта вельмі танныя сігналы, якія нічым не пагражаюць рэжыму, але якія вельмі цёпла ўспрымаюцца Вашынгтонам. Чаму гэтых самых фабрыкаў троляў спалохалася Амерыка, Злучаныя Штаты Амерыкі, нават санкцыйныя спіскі, каб іх арыштоўвалі па свеце, і не баіцца Беларусь? Я думаю, што Беларусь баіцца, але Беларусь у татальнай залежнасці ад Расіі. У Амерыцы удзел троляў, агенцыяў, якія наладжвалі рэкляму не сумленным чынам, паўплывалі на вынікі выбараў. Гэта сама адбылося ў цэнтральнаеўрапейскіх краінах, у Великабрытаніі, адбываецца ў Мексіцы, адбылося ў паўднёва-ўсходняй Азіі. Праз групы маніпулятараў,
нанятых агентстваў, фіктыўных СМІ фармуецца грамадскае меркаванне. І традыцыйныя СМІ бездапаможныя. Таму што вось гэтыя маленькія групы цяжка выяўляюцца, цяжка зразумець, хто за імі стаіць. І яны маюць нашмат большы ўплыў, чым мы раней з вамі думалі. У Беларусі Але ў тое Амерыцы самае. ёсць выбары. У Амерыцы ёсць выбары, так, але у нас ёсць грамадскае меркаванне, на якое Якое на вынік выбараў наўрад ці На выбары нават не- прэзідэнцкіх не- ці рэферэндум там па зменах А чаму канстытуцыі. вы думаеце, што гэта павінна на вынікі выбараў паплываць? Гэта павінна падвесці грамадства да нейкай думкі. І ў Беларусі расійскія тролі падводзяць, што Беларусь частка Расіі, што акупацыя непазбежная, што Беларусь павінна інтэгравацца больш, што Лукашенко нічога не вырашае, беларускай мовы не існуе, а таму мы павінны хутчэй гэты рудымент адкінуць і заняцца нармальнымі справамі. Гэта ўсё наратывы, якія не будуюць нешта, але якія разбураюць існую структуру. І задача ботаў, троляў, гэтых расійскіх агенцыяў менавіта разбурыць існы парадак дня, каб збудаваць новую ідэнтычнасць, новы канструктар, новы замак Лего, дзе ўжо не будзе месца беларускаму, заходняму, дэмакратычнаму, а вось гэты замачак будзе лёгка ўбудаваны, інкарпараваны ў гэтую новую імперскую рэваншысцкую Расію. Можна сказаць, калі вось гэтая праца пачалася так больш актыўна, У Беларусі? так, на нашай тут інфармацыйнай прасторы. Ну, Гэта падрыхтоўка, я да чаго вяду? Гэта падрыхтоўка да вось новых нейкіх інтэграцыйных ініцыятываў, ці гэта проста такое спроба захаваць статус-кво? Расейцы заўжды спрабавалі ўтрымліваць нейкі кантроль над медыйным полем. Яны выкуплялі газеты прыватна, збольшага. Яны заўжды мелі пэўны кантроль над эфірным часам на тэлеканалах. Нават некаторыя кабельныя тэлеканалы дагэтуль належаць Расіі і круцяць тыя расійскія перадачы. Але цягам гадоў, можа, 10, з 2007 па 2014 адбывалася выцісканне расійскага кантэнту з беларускай прасторы не крытычнае, але яно значна аслабіла пазіцыі. Нават выпускі навінаў расійскага тэлебачання перасталі з'яўляцца ў эфіры беларускіх тэлеканалаў. І калі 2014 год адбыўся, калі Украіна прайшла больш-менш паспяхова, Крым акупаваны, ім трэба было рыхтаваць наступнае дзеянне. І яны думалі, што Беларусь будзе лёгкай мішэнню, бо ёсць інфраструктура, а інфраструктура была неэфектыўная. І ў 2014 годзе яны пачалі гэтую масавую разбудову ў сацыяльных сетках. Цяпер трэба баяцца не СМІ, а трэба баяцца, як вы сказалі, троляў і каментатараў, але таксама маленькіх рэсурсаў, маленькіх суполачак, рэгіянальных сайтаў, на якія мы з вамі не звяртаем увагу, таму што яны маленькія. Ну, я звяртала, дарэчы, увагу, Але і іх я шмат. падлічвала, што ў кожнай вобласці ёсць такія сайты, і яны спакойна існуюць. І ў вобласці, ў мястэчках, і ў гарадах, у кожным сайце па 100, 200, 300 падпісантаў. Гэтыя аўдыторыі не перасякаюцца, але калі нейкі месседж важны з'яўляецца пра Беларусь, пра беларускую мову, пра тое, што беларусы там русафобіяй займаюцца, яны пачынаюць тыражаваць. І гэтаксама працуе спутнік. Спутнік робіць 95% пра беларускага кантэнту, беларускія гісторыі, сацыялка, беднасць, тое, што робіць Белсат і Радыё Свабода. Нічым не адрозніваецца, але гэтыя 5%, якія застаюцца, гэта па-ангельску кажуць weaponized, узброены кантэнт, дзе канкрэтныя рэчы з мэтай індактрынацыі публікуюцца і потым тыражуюцца ўсімі гэтымі тысячамі маленькіх суполачак. І я раю ўсім гледачам і гэтай перадачы ўвогуле зайсці ў свае сацыяльныя сеткі і паглядзець, на якія старонкі вы падпісаныя, у якіх групах вы ўдзельнічаеце і хто сярод вашых сяброў, магчыма, якую інфармацыю перапошвае. Таму што менавіта ад таго, на каго вы падпісаныя, залежыць, наколькі чыстае і здаровае будзе інфармацыйнае поле. Ну што ж, дзякуй за размову. Беларускія ўлады шмат гадоў лічылі, што інфармацыйная пагроза зыходзіць з захаду. Але, як высвятляецца, нашы нібыта сябры з усходу працуюць яшчэ больш эфектыўна, чым можна было чакаць. Я Святлана Калінкіна, а госцем размовы быў Франак Вячорка. Сустракаемся на Белсаце.